А вы калі-небудзь задумваліся, якія мы, беларусы? А тым часам мы з вамі вельмі жывучыя. І гэта супер заўважна па мове. Запішы ты яе кірыліцай, лацінкай, арабскай вязю, ды хоць кітайскімі іерогліфамі, усё роўна гэта будзе наша з вамі мова. І сёння мы з вамі распачнём вельмі цікавую тэму, тэму для бульбасрача. Так, я ведаю, што вы гэта любіце, і гэта тэма беларускай лацінкі. І, верагодна, было б вельмі лагічна пачаць гэтую тэму з гісторыі беларускай лацінкі. Але мы пачнём з вамі намнога раней, з 9 стагоддзя, а калі дакладна, то з Кірыла і Мефодія. Многім з нас у школе расказвалі, што продка сучаснага беларускага алфавіту стварылі менавіта Кірыла і Мефодій. Але гэта не зусім так, і сучасныя навукоўцы з гэтым згодныя. Справа ў тым, што Кірыла і Мефодій, яны зрабілі глаголіцу. Вось прыкладна так выглядае гэты альфабетка. Паспрабуйце пачытаць. А вось ужо іх вучні працягнулі справу сваіх настаўнікаў і вынайшлі кірыліцу на базе грэчаскага алфавіту. Ну, так бы мовіць, абгрэйдзілі грэчаскі алфавіт. Канешне, мы тут можам паспрачацца, якое з двух пісьменнасцяў больш дакладна перадае нашае беларускае гучанне. І калі вы карыстаецеся глаголіцай, то абавязкова напішыце ў каментарыях «глаголіцай». Кірыліца ў нас ёсць, таму нясёмся далей, у 12-13 стагоддзе. Менавіта ў гэты час татары дапамаглі вітаўту разбіць крыжакоў і радасна засталіся на землях ВКЛ. Так, і што ж яны рабілі там далей? А яны далучыліся да галоўнай місіі ўсіх беларусаў – захавання народнай, жывой беларускай мовы. Інтрыгуе, так? А рабілі яны гэта вельмі элегантна, з дапамогай арабскай вязі. Арабская вязь! Прытым беларускія татары былі адзіным народам на нашай тэрыторыі, якія ўспрынялі фразу «як чуецца, так і пішацца» літаральна. Таму яны бясстрашна адлюстроўвалі ў арабскай графіцы дзеканне, гэканне, чэканне, цеканне і нават нашыя славутыя асіміляцыі. І нават стварылі асобныя літары для спалучэння мяккіх гукаў з і сі. Вось так яны замарочыліся. Татары падтрымлівалі беларускую мову, і ты падтрымлівай, размаўляй беларускай, ну. Я вам нават прадэманструю кавалачак транслітараванага ў кірыліцу тэкста кітаба 18 стагоддзя. Потым яшчэ варота адчыніліся, там відзеў адзін полк жанок. Што гэтыя на свеце чынілі? Ангел рэк, малако свае прыдавалі. У іх усіх свае дзеці былі, свае, пакінуўшы чужыя, мамчылі. Тэкст, дарэчы, быў напісаны ў 18 стагоддзі, і хто зразумеў, аб чым ідзе размова, абавязкова напішыце ў каментарыях. Патлумачце і нам, простым людзям. Трэба адзначыць, што арабская вязь для Беларусі сёння не такая актуальная. Але хто ведае, можа праз гадоў 100-200 вынаходніцтва нашых беларускіх татар будзе ў топе, і мы зноў пачнём ёй карыстацца. А вось беларуская лацінка як ніколі ў трэндзе, асабліва гэта можна заўважыць у метро. Першыя спробы запісаць беларускую мовай лацінкай былі ажно ў 16 стагоддзі. У 17 стагоддзі яна ўжо становіцца больш папулярнай, але яе росквіт прыйшоўся на 19 стагоддзе. Таму што менавіта ў 19 стагоддзі беларускай лацінкай пачалі актыўна карыстацца паэты і пісьменнікі Беларусі. І тут варта адзначыць, што як бы хто не ставіўся да беларускай лацінкі, але менавіта разам з ёй з'явілася тое, што мы зараз называем сучаснай беларускай літаратурнай мовай. Усе нашыя з вамі любімыя Чачоты, Марцінкевічы, Каліноўскія, Багушэвічы карысталіся менавіта беларускай лацінкай. Гэта цяпер яны на уроках беллита перакінутыя на кірылічны бок. Але не дайце сябе заблытаць. Чытайце ў арыгінале. Удасканаліць лацінку і зрабіць яе напраўду беларускай атрымалася ў 20 стагоддзі. На ёй друкаваліся кнігі, выходзілі часопісы, і нават бестселер таго часу «Граматыка для школ» ад Тарашкевіча таксама была напісаная двумя шрыфтамі. Ці двума? Шрыфт ён мой двума, да. І зараз мы з вамі пераходзім да самага цікавага. Гэта альфабетка. Што цікавага мы можам пабачыць і адзначыць у беларускай лацінцы? Што першае кідаецца ў вочы? Гэта тое, што мяккасць зычных перад іншымі зычнымі альбо на канцы слова перадаецца пры дапамозе крэскі над літарай.
Напрыклад, слова «лось». Літары «е», «ё», «ю», «я». Пасля зычных перадаюцца спалучэннем галосных «е», «о», «у», «а», і перад імі ставіцца літара «і». Мы напішам, і ўсё будзе зразумелым. Вы не турбуйцеся, у вас ўжо на відэа будзе ўсё напісана, таму ўсё будзе зразумела. У пачатку слова пасля галосных і апострафа літара «і» замяняецца на літару «G», такую падобную на «і». «G» яна чытаецца? «G», я думаю. «G»? «G» нармальна, добра сказала. Дыграфы «дз» і «G» перадаюцца спалучэннем дзвюх літар. Падаўжэнне перадаецца прыкладна так, як і ў беларускай кірыліцы. Проста дзве літары «D» пішацца перад гэтым. Шчэ цікавая з'ява беларускай лацінкі – літары «лі» і «л». Літара «л» цвёрдая перадаецца крэсачкай на пісьме. І звернём увагу на саму альфабэтку. На літары «ц», «ці», «ч». Таксама «с», «сі», «ш», «з», «зі», «ж». Як вы можаце заўважыць, цвёрдыя літары перадаюцца як бы такой зламанай крэскай. Вось і ўсё, мы вывучылі з вамі беларускую лацінку. Таксама ў беларускай лацінцы ёсць тая самая неверагодная літара беларускай альфабэткі «У». Спрэчкі, дзе літара ўнескладовая з'явілася раней у кірыліцы ці лацінцы, ходзіць і дагэтуль. Як лічыце вы, дзе, напішыце ў каментарыях, а я пабуду ў баку і нічога не скажу пра гэтую сітуацыю. Такі я чалавек. І цяпер, калі мы ўжо разбіраемся ў беларускай лацінцы, я прапаноўваю вам паспрабаваць прачытаць тэкст на ёй. Зараз на экране ён з'явіцца, і калі вы хочаце зрабіць гэта самастойна, то проста націсніце паўзу. А калі хочаце пачытаць разам са мной, то слухайце. Адразу скажу, што я падрыхтавала для вас штосьці карыснае, гэта будзе рэсэпт, таму яшчэ і захавайце яго для сябе. Бліны на пенцы. Аскрабаць і старкаваць 2 літры бульбы і заварыць яе адное склянкае малака. Пасля усыпаць 2-3 сталовыя ложкі мукі. 4 яйкі пасаліць да смаку. Жаўткі ўлажыць адразу ў таркаваную бульбу. Да, таркаваную. Бялкі ж трэба выбіць на пенку, пасля разам вымешаць і пячы. Ну што, у каго атрымалася прачытаць з першага разу, а не так як у мяне, то абавязкова напішыце ў каментарыі, нам трэба ведаць беларуская лацінка мовазнаўцаў. Таму чакаю вас у каментарыях. А хто прыкладна на такім жа ўзроўні, як і я, то таксама напішыце ў каментарыі, падтрымайце мяне, падыміце актыўнасць. А цяпер, калі мы з вамі прайшлі ўзровень супер хард, пераходзім на ўзровень супер вэры хард. І зараз я вам прапаноўваю запісаць беларускай лацінкай прозвішча. Грэгос Бзэнцэ-Шчыкевіц. Не, канешне, так над вамі здзекавацца я не буду. Я прапаноўваю вам напісаць Ян Барашчэўскі беларускай лацінкай. Калі ў вас ёсць час, то націскайце паўзу і пішыце ў каментарыях. Ну і я зараз таксама на планшэце напішу і мы сверымся. Карацей, я адразу скажу, што я падрыхтавалася, таму ў мяне будзе напісана правільна, і калі ў вас напісана не так, то вучыце беларускую лацінку. Ведаеш, як я над сваім катом здзекуюся? Яму паказваю бутэльку і кажу, ў бутэльцы ёсць вушкі, а ў цябе няма. Я тут вас прымусіла думаць лацінкай, але насамрэч ёсць спецыяльныя сайты – лацінізатары. Вы там пішаце тэкст кірыліцай, а сайт сам вам выдае лацінкай. І вось тут самае галоўнае пытанне – а ці патрэбная нам беларуская лацінка ўвогуле? І вось, каб адказаць на гэтае пытанне, трэба прыгадаць, што гісторыя Беларусі, нашая з вамі гісторыя, яна вельмі цікавая і разнастайная, і ў ёй могуць быць моманты, якія нам не вельмі будуць падабацца. Але гэта не значыць, што трэба выкрэсліваць частку сваёй гісторыі. Ведаць яе вельмі важна. І беларуская лацінка – гэта частка нашай гісторыі, прытым пазітыўная частка, таму што дзякуючы ёй з'явілася сучасная беларуская літаратурная мова. Проста так выкрэсліць, ну, непрыгожа, як мінімум.
І калі з арабскай вязю і сапраўды складана разабрацца, то з беларускай лацінкай гэта зрабіць намнога прасцей. Ну вось паглядзіце, мы за гэтае відэа ўжо прыкладна ведаем альфабетку і можам штосьці напісаць, штосьці прачытаць. Да таго ж, у гэты момант мы задзейнічалі наш мозг, ён думаў трошкі па-іншаму. І за гэты час у ім сфармаваліся новыя нейронныя сувязі. А гэта прафілактыка хваробы Альцгеймер, таму ну карыстайцеся гэтым, калі ёсць такая магчымасць. І яшчэ чаму б было неблага ведаць беларускую лацінку? Таму што ведаючы яе, намнога прасцей справіцца з польскай мовай і чытаць літоўскую. Абавязкова напішы ў каментарыі, што ты лічыш, ці патрэбная нам беларуская лацінка. І калі так, то... А хаця ўвогуле, напішы беларускай лацінкай, што ты лічыш пра беларускую лацінку. Ну і што яшчэ, абавязкова падпісвайся на наш канал, цісні падабайку, званочак, я не разбіраюся ў Ютубе, ну ты ўсё націсні і ўсё будзе крута. А калі ты хочаш стаць яшчэ бліжэй да каманды годна і падтрымаць нас, то спускайся ў апісанне, там спасылачка на Patreon. Ну всё, это фінал бы, всё, мы вас любім. Ой!